Добрий вечір усім. Приїхали у костел на свято народження Пана. Обвіщаю вам, брати, добру новину, радості великою для всього народу, прийміть її усім серцем. У Бетлеємі юдейським, неприкметним ізраїльським містечку, зайнятим у той час римлянами, у Діви Марії, жонки Юзефа, з дому і роду Давида, народився Єсус. І покладений він був у яслі, бо не було їм місця у заїзді. Єсус, Бог вічний, Син Отця Спрадвічного і правдивий чоловік, називаний Месією і Христом.
записаться с Марией, зарученной с ним, якая была тяжарной. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй, і нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго, і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. Раптам з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа, бо нарадзіўся вам сёння у горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. І вось вам знак, знойдзеце немаўля, спавітае і пакладзенае ў яслі». Браты і сёстры, дарагія ўдзельнікі сённяшняй Еўхарыстыі ў святую ноч Божага нараджэння. Пастэрка, як мы яе традыцыйна называем, чарговы раз збірае нас разам з мільёнамі іншых людзей на зямлі, каб яшчэ раз падчас літургіі пачуць словы, што некалі прагучалі у прысутнасці габрэйскіх пастухоў, якія вартавалі статак. «Абвяшчаю вам вялікую радасць», пачулі яны голас. «Сёння нарадзіўся вам збаўца».